Еўрарадыё.фм. Всім прывітанне, гэта прамы эфір Еўрарадыё. З вами ў студыі працуюць Міхась Ільін і Павел Свардлоў. Хацеў бы нагадаць, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець у сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакце, Одноклассниках. Там вы можете задаваць свае пытанні ў каментарах, мы іх абавязкова агучым нашаму госцю. А гость нашай студыі — гэта музыка, кампазітар, фалькларыст, выкладчык Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка, нязменны лідар этна-трыа Троіца Іван Кірчук. Прывітанне, Іван. Вітаю, толькі ўжо не дзяржаўным педуніверсітэце, а ў універсітэце культуры. Састарэлыя звесткі. Гэта, в прынцыпе, была такая гучная гісторыя з тым, як Іван Іванович сыходзіў з педагагічнага універсітэта. І цягнуў валізкі музея з сабою. О, так. Вікіпедыя не паспела аднавіць інфармацыю. Складана было перавозіць всю гэтую спадчыну, так, але в прынцыпе, можа, мы пра гэта крыху паговорым пазней, таму што галоўная мэта, з якой мы сёння прыйшлі ў студыю Еўрарадыё, гэта, як гэта кажуць, рэмайстэрынг, да, абнаўленне аўтарскай праграмы «Дароженька моя», з якім Іван Іванович 16 сакавіка выступіць у малой зале Белдзяржфілармоніі. Іван Іванович, распавядзіце, што ўвогуле гэта за праграма і што новага ў праграме «Дароженька моя» з'явіцца гэтым разам? Так атрымалася, што адзін з першых такіх монаспектакляў быў мною створаны ў 2002 годзе. І ён называўся тады «Варажбіт», але гэта быў не чалавек-варажбіт, а больш той дух, будзем казаць, эгрэгар, які збірае ўсю інфармацыю або сабраў інфармацыю ад нашых продкаў. Гэта казкі, легенды, паданні, песні, абрады і гэтак далей, музычныя інструменты. Таму першая праца была, можа, і ўдалая, але вельмі мала людзей у канцэртную залу Мінск прыйшло. І я тады вырашыў больш гэта не паказваць. І 10 гадоў я нічога нікаму не паказваў у сваіх сольных праектах. Але за гэты час сабіраўся матэрыял, былі свае нейкія экспедыцыі, сустрэчы з выканаўцамі беларускіх народных песень і гэтак далей. Матэрыял сабраўся, і праз 10 год, у 2012 годзе, я вырашыў паказаць праграму, якая называлася «Сонцам асвячуся». Гэта тэкст менавіта старадаўняй замовы, і яна ўвайшла ў песню «Трыянгалы». «Сонцам асвячуся, зорамі абсыплюся» і гэтак далей. Ну і вось можна лічыць, што з таго часу былі розныя імпрэзы, будзем казаць, гэтага монаспектаклю. Нават у Камяніцы была споведь пад стрэхамі, адна з праграм. Менавіта хаткі загаварылі, як жылі бабулі і дзядулі ў гэтых хатках. Ну а потым неяк выйшаў я на «Дарожку моя». Зноў-такі гэта з песні «Трыянгалы», «Дарожкі моя». А по той дорожцы ніхто не хаживае, толькі ішлі трыянгалы. І я вырашыў падрыхтаваць такую праграму, у якой была бы інфармацыя ад нараджэння чалавека да яго смерці. Гэта менавіта і календарны цыкл. Так, гэта «Дарожка моя». Я лічу, што вось я іду таксама па гэтай дарожцы, таму што акрамя беларускіх музычных інструментаў, а, дарэчы, у праграме гучыць амаль 50 розных, гэта і духавыя, это струнныя інструменты. Акрамя беларускіх гучаць іншыя інструменты з розных краін свету, таму што, дзякуючы нам менавіта Троіцы, а ў Троіцы за плячыма 100 міжнародных фестываляў было ад Малайзіі да Партугаліі, зараз уже да Чылі даехалі. Таму ў кожнай краіне нешта набываецца, нейкі музычны інструмент або перкусія, таму што, ну, музыкант без інструмента — гэта не музыка, таму заўсёды нешта цягнем. І гэтыя інструменты, больш я б сказаў, тэмбр гэтага інструмента, ён абавязкова неяк так уваходзіў у розныя часткі праграмы. На сённяшні дзень гэта 12 рытуальных такіх пляцовак, і на іх адбываюцца розныя дзеянні, звязаныя з нараджэннем, з календаром і так далей, нават са смерцю некаторыя рэчы. А лічба 12, яна сімвалічная ў дадзеным выпадку, ці проста так? Яна бывае змяняецца, гэта залежыць ад пляцовак, таму што, ну, філарманічная сцэна, а потым монаспектакль быў узнагароджаны на Славянскім базары, у тэатры лялек, ён быў узнагароджаны на Белай вежы ў Бярэсці. Там іншыя дэкарацыі, іх рабіў Міравлад Палачыч, і на тэарце у мінулым годзе зноў-такі я атрымаў дыплом. Таму розныя сцэны, розныя пляцоўкі, розная сцэнаграфія. Дарэчы, філарманічная зала не ўпершыню, малы зал. І я ўжо ведаю, што рабіць. На жаль, там толькі стаіць 2 інструмента раялі, якія не можна перасоўваць, і нават іх неяк дэкарыраваць таксама нельга. Таму мне прыйдзецца паміж гэтымі 2 сланамі чорнымі працаваць.
То бок два раяля нікуды не падзенуцца са сцэны, Не, але паміж імі будзе... Ізно будзе троіца, разумееце? Я буду пасярэдзіне белы раяль. Слухайце, ну, канешне, это цікавае атачэнне. Вось песня, якую вы згадалі, «Тры янгалы». Ввогуле, мне здаецца, што гэта адна з самых знакамітых і галоўных, можа, песень. Ну, прынамсі, на мяне яна непазбежна аказвае вельмі моцнае ўздзеянне. Ну, і мультик видели, я разумею. Да, быў кліп, так, мультиплікацыйны. 160, здаецца, тысяч праглядаў. Кліп таксама вельмі, ну, такі ён не пакідае чалавека раўнадушным, там пра жыццё, пра смерць вельмі такі медытатыўны. Вось, распавядзіце гісторыю гэтай песні. Але гэта не песня, гэта фрагмент духоўнага верша. Таму што менавіта не я записываў, гэта записывалі фалькларысты Акадэміі навук, і гэта была запіс зроблена ў вёсцы Барталамеўка. Да, ну, бачыце, як нашы продкі далёка бачылі, што ў нашым раю жыць весела, толькі некаму. І правда, атрымліваецца, што зона ёсць, а людзей няма. Нават я рыхтаваўся да эфіра, шчыра скажу, і знайшоў дыск, які Іван Кірчук выпускаў у 2003, як мы высветлілі паводле напісанага, да, у 2003 годзе, гэта спадчына загінулых вёсак. Клішыр, маё знаёмства з троіцай пачалося крыху раней з 2 касет. Я вам не паспеў расказаць. А можа, гэта была Бульба Рэкардс? Гэта былі касеты першыя, там былі Троіца першы і Іван Кірчук першы. Гэтыя касеты ў мяне нехта узяў паслухаць і не вярнуў, што мне шкада. І вось таксама ва ўкладцы да гэтага дыска вось ёсць гэтая песня «Тры янгалы», да, што мяне і наштурхоўвае на тое, што яна і для вас, ну, мае нейкае значэнне такое. Ну, памінаюце, весь беларускі фальклор, ён уздзейнічае. Я вам хочу сказаць, што сёння шмат існуе літаратуры, відэапраграм, у якіх спецыялісты распавядаюць, як уздзейнічае гук, як уздзейнічае нейкі музычны інструмент там на сэрца, на галаву, дзе струнныя, дзе духавыя, дзе барабаны і гэтак далей. Таму што сёння гэтага можна паслухаць. Але я думаю, што нашы продкі менш унікалі, будзем казаць, у гэта, а больш выконвалі тое, што рабілі іх продкі. Гэта ўжо сёння мы не так жывем, не так удзельнічаем у гэтых святах. Нават калі ўзяць каляду, я пытаю у студэнтаў, ну ці вы рыхтаваліся да каляды? Ну так, там рабілі каляду. А я адразу кажу, ведаеце, што перад калядою быў там 6-тыднёвы пост піліпаўскі, у які забаранялася танчыць, спяваць песні і гэтак далей. Яны маўчаць. А першая куця, якая была, маўчаць. Кажу, постная. Зорачку сустракалі, а потым была шчодрая на Новы год, а потым зноў была постная, таму што вадохрышча. Трэба было ўвайсці ў абрад, прыняць у ім удзел, не толькі за сталом пасядзець, паесці, папіць, але патанчыць, паспяваць гэтыя песні, пакалядаваць, і зноў выходзіць вельмі сціпла, і зноў не наядаться. Зараз масленка, я ўжо скончу зараз гэта. Зараз масленка, зноў, бачыце, тыдзень цэлы мы павінны блінамі аб'ядацца, а потым вялікі пост да Пасхі. Гэта я не заклікаю ўсіх, будзем казаць, там, да паста, а я просто распавядаю, як атрымлівалася, будзем казаць, уваходжанне ў абрад і выхад з яго у свята. Іван Іванович, ну шчыра, мне складана ўявіць зараз студэнта, які вытрымаў 7 тыдняў. 7 тыдняў паста, да, вось адны масленкі да там Вялікдня, да. Ну, просто магчыма ў нашым свеце вось так арганізавана нашае жыццё, што гэта ў прынцыпе вось у свецкім жыцці немагчыма. Магчыма, дзе-небудзь у вёсцы ці ў манастыры, да, гэта магчыма, да? Гэта залежыць ад чалавека, паверце. Калі ты нешта захочаш зрабіць, гэта не абавязкова, каб быў там такі вельмі строгі пост ці што. Ты павінен уяўляць, таму што змена ідзе прасторы, змена ідзе энергетыкі ў гэты час. Заўважце, калядныя песні будуць адрознівацца ад купальскіх і гэтак далей. Не можа быць усё аднолькава. Нашы продкі гэта адчувалі, таму я пра тое, як яны ўваходзілі, будзем казаць, у свята, і выходзілі з гэтага свята. А ў нас атрымліваецца кожны дзень свята, таму што халадзільнік поўны кожны дзень. Ну так, вось, і пра гэта таксама вось добра, што вы заўважылі, і я хацеў заўважыць, што раней гэта такі парадак, такая арганізацыя жыцця была матываваная самім жыццём. Сапраўды, ну там, можа, узімку сканчаліся нейкія прыпасы, да, і не было чаго асабліва-то і есці, таму там, ну, падказвала само жыццё, што трэба зараз пост, да, пасля ўжо ў красавіку
Вялікдзень, да, можна там ну што-небудзь паесці, а нам зараз гэта не падказвае. Вось вы кажаце, ну ад чалавека ўсё залежыць, так што выкінуць усё з лядоўні, да, і не, я пра абрады, пра святы, я не кажу, што калі б сёння была перадача менавіта пра ежу, так, пра кухню беларускую, мы б, відаць, больш так падрабязна, а я, ну, будем сказаць так, сяжу і разважаю пра тыя абрады, пра нашых продкаў, чаму менавіта так, чаму на каляду гэта было, а на купалі гэтыя стравы і гэтак далей, чаму яны ў песнях узнікаюць, і мы нагадваем нас Масленка, што мы сядзелі бабы на гары, кулакамі гару прабілі. Ну гэта ж жрыцы, зразумела, што не сядзе сёння дзеўчынка на гары, не будзе будзіць зямлю, каб адчынілася гэта зямля, і сырамі яе напоўніць, і маслам абліць зямлю, блінамі пакрыць. Відаць, гэта былі такія даволі старажытныя рытуалы, пра якія мы з вами, ну і нават нічога не то, што не ведаем, мы не дагадваемся, як гэта ўсё адбывалася. А чым больш я займаюся фальклорам, займаюся не так много, 35 гадоў. Таму я ўсё больш і больш разумею, што я не ведаю беларускі фальклор. Я толькі адчыняю адныя дзверы, бачу, другія стаяць, як у замове. Прайду адныя дзверы, адчыню другія, і зноў іду, і розная інфармацыя, і цікавая інфармацыя ўзнікае, чым больш і чым глыбей касаецца беларускага фальклора, мудрасці гэтай. То бок сказаць, што чалавек ведае беларускі фальклор, можа сказаць толькі чалавек, які, у прынцыпе, ім-то і не займаўся. Ну, вось, накшталт мяне, там, паслухаў Троіцу, да, там, туды-сюды пачытаў пра, ну, этна, да, пачытаў пра абрады, ну, вось, я ўжо там схадзіў на Масленку у Строчыцы, з'еў бліна, все, спрычыніўся да беларускага фальклора, вось. А той, хто займаецца фальклорам 35 гадоў, кажа, што фальклора не ведае. Ну, гэта закадзіраваная для мяне і зашафраваная інфармацыя, таму што частка навукоўцаў сцвярджае пра то, што, напрыклад, мужчынскія спевы былі ўпершыню, не было жаночых спеваў, а зараз у каго не спытаюся, кажуць, бабулі толькі спяваюць. Не, так не было, і, дарэчы, я прыносіў паказу кампакт-дыск мужчынскія традыцыйныя спевы. Але бачыце, як складана. У 88-м годзе я запісаў гурт «Плытагоны» з Салігорскага раёна, і толькі праз 30 год гэты дыск з'явіўся на белы свет тут. І мы 30 гадоў гэта не чулі, мы не вывучалі. Ну, так як, мы ж не будзем тады спяваць. За 30 год уже пакаленне тое адышло, якое магло б гэта вывучыць. Таму мы і не ведаем фальклор, як ж мы яго ведаем? Атрымліваецца падтрымліваць нейкія сувязі з тымі музыкамі, якіх вы записывалі 30 гадоў таму. Ці здараецца кантакты зараз? Ёсць. Валера Бойко быў, дарэчы, на курсах, там, дзе я выкладаю. Дамовіліся, што ў гэтым годзе я яшчэ зраблю одну экспедыцыю, бацька яго жывы, мама ўжо няма ў яго, і хочацца прыехаць. Ну, проста мне самому цікава праз 30 гадоў убачыць тых, хто яшчэ жыве на Палессі, паразмаўляць. Сябры, зараз нам час зрабіць кароткую паўзу на ізноў жа кароткую песеньку і выпуск навінаў. Праз 4 хвіліны мы вернемся ў студыі Еўрарадыё, дзе мы размаўляем з Іванам Івановичам Кірчуком. Збольшага мы абмяркоўваем монаспектакль «Дарожка мая», які ў абноўленым выглядзе будзе прадстаўлены слухачам і гледачам 16 сакавіка ў малой зале Белдзяржфілармоніі. Але, натуральна, гэтая размова немагчыма без размовы пра этніку, пра беларускую культуру і гэтак далей. Заставайцеся з намі, сустрэнемся праз 4 хвіліны. Звісному краю занепокоєний ходжу, по безпорадному буті крокують нелюди савці. Серед істот, серед могил, застряг примара побуди. Гуляють боги в небесах, їх споглядає
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Гродні 16-гадовая дзяўчына выпала з акна інтэрната навучальнай установы. Яна вучылася на швачку. Правярае следчы камітэт усе версіі здарэння, пакуль асноўнай няма. Паводле Шаршаневіча, прадстаўніка следчага камітэта па Гродзенскай вобласці, навучэнцы было 16 гадоў, нататкі ніякай не знайшлі. Верагодна, адбыўся няшчасны выпадак, але пакуль каментараў няма. У Брэсце напярэдадні чарговай акцыі пратэсту ў нядзелю супраць будаўніцтва акумулятарнага завода затрымалі дваіх журналістаў – Мілану Харитонову і Алеся Ляўчука, пра што Харитонова паведаміла на старонцы ў Фейсбуку. У мінулыя нядзелі, нагадаю, міліцыя неаднойчы затрымлівала актывістаў Александра Кабанова, Сергея Пятрухіна і Владзіміра Вялічкіна. У ЗША працягваюцца анамаліі. Падчас тарнада на ўсходзе ЗША загінулі 23 чалавекі. Стыхія абрынулася на штат Алабама. Хуткасць ветру ў эпіцэнтры дасягала 266 км на гадзіну. Сярод загінулых дзеці і колькасць ахвяраў можа яшчэ павялічыцца. Ратавальная аперацыя праводзілася ад учора, яна аднавілася сёння. Ратавальнікам даводзіцца разбіраць завалы на месцы шматлікіх разбураных дамоў. Тысячы жыхароў штата засталіся без электрычнасці. У 10 разоў слабейшы вецер, але ўсё ж такі моцны чакаецца ў нас. На аўторак і сераду абвясцілі штармавое папярэджанне. 22 метры на секунду дасягаць парывы ветра. Тэмпература паветра 1,7 цяпла ўначы і ўдзень да 10 градусаў цяпла, а з серады пачнецца цяпло аж да 15 градусаў. Еўрарадыё.фм. Зноў вітаем, гэта прамы эфір Еўрарадыё. Студыі з намі сёння Іван Кіршук. Яшчэ раз прывітанне, Іван Іванович. Яшчэ раз прывітанне. Нагодай сённяшняй нашай сустрэчы это стала хуткі монаспектакль, які пройдзе 16 сакавіка ў малазальнай філармоніі. Гэта будзе абноўленая праграма «Дорожка моя». І вось не хацелось бы непасрэдна пачуць, якія змены закранулі спектакль. Што там новага? Ну, па-першае, час не стаіць на месцы. Мае сустрэчы з рознымі музыкантамі і майстрамі. Напрыклад, ёсць такі майстар, жыве недалёка Мінска. Гэта Павел Корань, які прынёс гуслі, які прынёс духавыя музычныя інструменты ў Троіцу. І яны якраз былі прапісаны ў новым альбоме «Цар Агонь». І ён мяне, дарэчы, пазнаёміў, паказаў музычныя інструменты, зробленыя з дрэва. І мяне зацікавілі. А аказвае, такія музычныя інструменты робіць майстар з Ярослаўля, гэта Юрый Радужны. І я замовіў яго драўляную акарыну. Яна вельмі прыгожая, гучыць вельмі прыгожа. Но ў сувязі з тым, што ў маім моноспектаклі шмат музычных інструментаў з розных краін свету, і я вырашыў уключыць яшчэ гэты інструмент. Адразу ж узнікла тэма маскі змяніць, таму што вельмі хацелася, напрыклад, адзець маску казы, узяць музычны інструмент, раз у мяне няма, будзем казаць, гурта, які дапамагаў бы ў монаспектаклі. Таму я сустракаўся з майстрамі, якія амаль 3 месяцы рыхтавалі мне вялікую маску казы, у якой я ўжо працую, спрабую заспяваць і так далей. Гэта вялікія лялькі. Яны мне патрэбны ў момант абраду, калі буду звяртацца да дзядоў, у дзядоўскую суботу, святыя дзяды, ляціце к нам. Гэта русалкі, таму што, ну, па-першае, вельмі хацелася б гэтую інфармацыю яшчэ данесці, таму што па міфалогіі беларускай русалкі гэта душы, якія загінулі не сваёй смерцю. Гэта суіцыд, які сёння ў Беларусі, будзем казаць, існуе. Можа, калі б людзі ведалі, што тыя, хто пазбавіў сябе жыцця, не пападалі ні ў рай, ні ў ад, а заставаліся ў гэтай русальнай нядзелі і ўсё жыццё, будзем казаць, мучыліся потым. Можа б яны працягвалі б жыць, таму што, ну, кожнаму творца, ці верыш там у Бога, не верыш, але творца адмерыў некі кавалак жыцця. Ну, напрыклад, моя бабуля пражыла 96 год, матуля 79, тата 74, ну, мне зараз 60. Таму моладзі трэба было б задумацца, каб, ну, не рабіць такі крок у гэты бок. Ведаеце, кожны дзень, амаль што кожны дзень мы пішам пра самагубства.
Я ведаю. Вось сёння раніцай, дарэчы. Я ведаю, таму што ў мяне ёсць студэнты, яны прыходзяць, а студэнты і слухачы мне дарослыя, бывае, што майго ўзросту, яны нават гавораць так, што маёй дачцы 20 гадоў, яна ўжо ўсё пабачыла на гэтым свеце, жыць не хоча. Я кажу, як? Можа, ёй 90, можна адмералі, можа, у яе будуць дзеці і внукі і гэтак далей, можа, яна выдатны музыка ці пісьменнік, яна яшчэ сябе не ведае, што такое 20? Гэта она уже думае, што ў 20 усё. Я себе яшчэ не рэалізаваў свае 60, я яшчэ працягваю нейкую працу і кнігу скончыў адну і гэтак далей. Малюнкі, будзе выстава, дарэчы, графікі пры канцы года. Мне здаецца, што вось праз фальклор менавіта мы атрымліваем тыя веды, якія нам не хапае зараз. Зразумела, што і ў свой час нашы дзяды таксама не ведалі, будзем казаць, камп'ютара, але нешта атрымлівалася вакол іх. Яны, будзем казаць, развіваліся, вучыліся. І гэта і зараз адбываецца ў нас. Зразумела, што шмат інфармацыі мы атрымліваем сёння, вельмі шмат. І ў гэтым моры інфармацыі трэба знайсці тую кропельку, якая патрэбна, не цэлае мора глынуць у 20 гадоў. Таму мне вельмі дапамагае і маім сябрам. І ведаеце, пасля лекцыі вельмі шмат людзей падыходзіць і гавораць, дзякуй вам, мы сёння па-іншаму пачынаем разумець фальклор, мы па-іншаму адносімся да слова старызна. Бывае, хтосьці кажа, на што нам гэта старызна? Вы нам там свеженькая. Свеженькая вы бачыце кожны дзень без мяне. Скажите, Иван Иванович, а лекции, про якія вы кажаце, гэта ваши заняткі з слухачамі? Са слухачамі ў універсітэце культуры. Гэта інстытут павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі. Але наведаць іх могуць тыя, так, каго напраўляюць, таму што гэта, будзем казаць, спецыялісты розныя, гэта музыкі, гэта фалькларысты, этнографы, мастакі і гэтак далей. Ну, цэлы год атрымліваецца сустрэчы і, ну, я трымаю адзін з прадметаў, гэта традыцыйная народная культура, у якую абавязкова уношу, прыношу, паказваю розныя рэчы, якія не толькі звязаны са старызнай, жартуюць студэнты, але і сучасныя рэчы, таму што нават музыка Троіцы, она пабудавана на старажытных песнях, запісаных у экспедыцыях. Іван Іванович, хацеў я запытацца, вось вы згадалі некалькіх майстроў, а распавядзіце нам, калі ласка, што гэта за людзі, з чаго яны жывуць? То бок гэта людзі, якія зараз працягваюць вытворчасць народных інструментаў, сваімі рукамі, маскі, лялькі, але ж гэта, мне здаецца, ну, настолькі вузкая такая справа, не затрабаваная. Так, но ведаеце, я заўсёды лічу так і кажу, што кожнаму чалавеку нешта адмерана ў жыцці. Я хацеў быць мараком, але бачыце, маі дзяды былі музыкамі, рабілі музычныя інструменты. Ну вось я працягваю гэту справу. Таму хтосьці, народны майстар, ён хоча гэтым не займацца, не хоча гэтым займацца, ці атрымлівае за гэта грошы. Відаць, ён больш атрымлівае асалоду ад працы. І, па-першае, калі робіш нейкую замову, я ўжо бачыў па вачах у людзей, як рукі паціраюць, ведаюць, што зараз яны будуць нешта рабіць вельмі незнаёмае для іх, таму што, ну, не заўсёды бывае так, што ты зробіш замову, чалавек ведае, які вынік будзе. Не заўсёды. І ёсць разныя варыянты, і прыязджаеш, і нешта прымеркаць, ці, напрыклад, з музычным інструментам некія рэчы. Ведаеце, іх даволі шмат, і зараз маладых з'явіліся. Александр Блахін з Ліды, ён жалейкі рабіў, металафон рабіў, і я зараз усіх нават не ўзгадаю. Мне здаецца, што гэта людзі абраныя нейкімі іншымі сіламі, і гэта можа быць кулінар, гэта можа быць швяя нейкая, яна таксама будзе вельмі, будзем казаць, аддана да сваёй працы адносіцца. А пра сябе вы можаце такое сказаць, што гэта не вы абралі? Ну, не я. Гэта экспедыцыі, да? Экспедыцыі, так. А яны вас, да? Ну, ведаеце, так атрымалася, што я планаваў быць мараком, але 2 разы бабуля мяне лапала з валізкай каля дзвярэй і казала бацьку, ну, майму, што глянь, уже недзе сабраўся. Я хацеў у Рыгу, да, дзядзькі. Вы збегчы з дома? Так, 2 разы я так уже не, ну, што збегчы, але ведаў, куды паеду, я ўжо быў тады пасля 8 класаў школы. Але так атрымалася, што бацька менавіта будаўнік, і ён здаваў аб'ект Лідская вучэльня музычная. І ён кажа, я добра ведаю дырэктара, ідзі туды. Я кажу, не хачу ніякай музыкі, бо сёстры гралі гаммы на цымбалах, на акардэёне з 5 ранку. Я не любіў гэту музыку. Так. Я больш слухаў, якраз, дарэчы, бачыў Led Zeppelin, Deep Purple той час.
Пін Флойд, памятаю, як чуть не страціў прытомнасць, калі пачуў «Абратная сторона Луны». Ну, і калі ўжо гэта музыка з'явілася ў вучэльні, то там фальклора як такога не было. Мы ўсё роўно, это быў акадэмічны хор, і я выконваў тыя рэчы, якія патрэбны былі партитуры. Але вось такі шок у мяне адбыўся ў 80-м годзе, калі я пачуў ансамбль Дмітрия Пакроўскага ў Мінску, і яны паказалі розныя манеры выканання з усіх бакоў, будзем казаць, Расіі. І я зразумеў, што Беларусь таксама багатая на, будзем казаць, рэгіёны. Это ўжо сёння мы ведаем, што 6 этнаграфічных рэгіёнаў, і кожны мае свае традыцыі і свае абрады нават. Але ў той час я не ведаў, але я ўжо разумеў, што вось мне хацелася гэтым займацца. І першая экспедыцыя ў 1983 годзе, яна была выпадковая, таму што я правяраў базы практыкі студэнтаў, Любанскі раён, вёска Сарачы, і Шмялёва Пелагея Михайловна ў 10 гадзін раніцы пачала спяваць, і ў час ночы прыпынілася, бо дочка сказала: хопіць уже, спаць ідзіся. А так бы, мне здаецца, яна і ноч спявала. Дарэчы, уже яе дачка была на курсах, яе ўнучка была на курсах гэтай Шмялёвай. Казалі, што яна пражыла больш за 90 гадоў. Вось што вам народная песня. Яна дае магчымасць нам багата пажыць на гэтай зямлі. Ёсць дынастыі, атрымліваецца, і зараз яны захоўваюцца. То бок, як раней, вось вы казалі пра тое, што нашы продкі рабілі тое, што рабілі іх продкі, і гэтак далей, гэтак далей. То бок, і зараз все ж такі гэтыя ланцужкі раз по раз працягваюцца. Но мы павінны нейкія валізкі несці з сабою, таму што так не будзе, што ты вырашыш. Зразумейце, што пад намі, калі 7-е пакаленне, гэта 128 продкаў. Калі 6-е пакаленне, 64, здаецца, продка. Яны нешта напрацавалі, а ты хочаш адысці ў бок, пакінуць іх, страціць з імі сувязь, страціць тыя рэчы, якія яны напрацавалі, абрады, святы, нават хатнія святы, якія існавалі, сямейныя, адысці ў бок, і вось зараз я тут нешта буду рабіць. Ты будзеш рабіць, але няма гэтага падмурка. Міхась, можа, ёсць якія-небудзь пытанні у цябе, як у маладога хлопца? Я-то давно пачаў слухаць Троіцу. Можа, 20 гадоў таму. Я таксама давно слухаю Троіцу, больш за 10 год. У меня акурат пытанне такое звязанае менавіта як у прыхільніка творчасці гурта Троіца. Вот чым была патрэба вось монаспектакль падзяліць все ж таки ад творчасці Троіцы? Вось вы сказалі, што у вас там шмат інструментаў выкарыстоўваеце. Можа, была патрэба все ж таки, было бы прасцей бы далучыць музыкаў бы да гэтага спектакля? Штосьці падобнае было. Калі пачынала збірацца новая Троіца, менавіта этна-трыо Троіца, мы мелі запрашэнне ў Галандыю, там быў такі фестываль, вядома, існуе Урал, на моры паўднёвым, здаецца, востраў Тэрчхален. Там менавіта збіраюцца мастакі, тэатралы, музыкі, і там нам прапанавалі выставіць мой музей этнаграфічны, лялечны тэатр Батлейка. Дарэчы, Юрый Дмітрыеў, гітарыст, выконваў роль казы, а Юрый Павлоўскі сидзеў за камп'ютарам, і там быў тэкст пераклада Батлейкі на галандскую мову. Таму у нас гэта ўсё было, але сказаць, каб яно ўсё вылілася ў спектакль, відаць, такой патрэбы не было, таму што вы зразумееце, калі рабіць тэатральную праграму, трэба адсоўваць праграму Троіцы ў бок і думаць пра спектакль, як гэта будзе адбывацца, у якім выглядзе будзе кожны музыка, што ён будзе рабіць. І павінны быць яшчэ рэпетыцыі, акрамя Троіцы, са спектаклем. А ў сувязі з тым, што да Троіцы у мяне быў гурт Дзіва, 10 гадоў са студэнтаў, і яны таксама больш былі вядомыя за мяжой, мы тут вельмі рэдка выступалі. І калі Троіца пачынала працаваць, то ўжо Дзіва пачынала сваю працу, будзем казаць, скручваць у катомачкі, таму што дзяўчаткі ўжо павыходзілі замуж, чакалі дзетак. І я разгубіўся, мне вельмі хацелася працягваць. А, дарэчы, у Беларусі няма тэатра фальклора, у Беларусі няма рытуальнага тэатра. У мяне былі якраз усе тыя рэчы, якія патрэбны. Я меў музей, я меў маскі, лялькі. І я пачаў проста рыхтаваць тую праграму. У 99-м годзе, дарэчы, адзін з першых монаспектакляй быў у мяне ў Боснії-Герцагавіне, калі я атрымаў грант Сораса, я паехаў з Батлейкай. І мяне папрасілі, акрамя Батлейкі, можа, ты зробіш канцэрцік? Я кажу, ой, не, я адзін, я не магу. Як ты не можаш? Ты столькі інструментаў. Ты распавядзі пра інструменты і паспявай. І у горадзе Траўнік быў першы канцэрт. І я зразумеў, а гэта цікава, а я гэта магу рабіць. Таму у Троіцы ёсць сваё, гэта зноў рэпетыцыі,
гэта падбор музычных матэрыялаў, песень. А ў мяне ёсць сваё, я працягваю займацца рытуальным тэатрам, бо зараз, хутчэй за ўсё, монаспектакль нагадвае нейкія старажытныя рытуальныя сцэны, у якіх я нават замовы распяваю. Гэта ніхто не робіць. Ну, у прынцыпе, так, дзеля справядлівасці канцэрты Троіцы выглядаюць амаль як спектакль. То бок, усе гэтыя інструменты, дэкарацыі, да, ну, ёсць такія спектаклі, дзе ўсе ўвесь час сядзяць. Чаму не? Ці ляжаць. Як бы, да? Вось. Іван Іванович, вы сказалі, што вы пачыналі, в прынцыпе, як нармальны савецкі падлетак з рок-музыкі заходняй. Ну, не то, каб пачыналі, да, але яна вам падабалася. А далей, ну, так атрымалася, што пачулі гэтыя розныя манеры выканання і перайшлі, ну, вось, у этніку. А ці заўважалі вы калі-небудзь, не ведаю, падабенства паміж рок-музыкай і фолк-музыкай, этнічнай музыкай? Ці ёсць тут нейкія агульныя рысы? Ці ўсё гэта пабудавана на адных і тых жа, я не ведаю, узорах рытмічных? Ну, зараз уже не я гэта гавару, шмат музыкаў гаворыць пра тое, што датычыць джаза, рока, то гэта менавіта крыніцы праз народную музыку. Скуль магло ўсё з'явіцца? Зноў-такі павінен быць падмурак. Вось была народная песня ў Амерыцы, ці ў Бельгіі, ці там у Галандыі. І пасля гэта песня, ну, успамінайце песняроў, якія зрабілі нас вядомымі на ўвесь свет. Хаменку, Олега, які «Эй, пойду я!» А Троіца это з'явілася як альтэрнатыва, таму што ў той час палац быў з электронікай, а мы вельмі хацелі, каб былі акустычныя інструменты. Ну, мы зараз таксама гэта зберагаем, таму у нас даволі шмат акустыкі. А калі гэта ўсё, ў прынцыпе, блізка адно да аднаго, дык чым патлумачыць, што вось рок-музыкі, ну, няхай сабе, можа, і не беларускія, да, але збіраюць стадыёны, а вось, ну, вот на ваш спектакль уже прагучала, калі ён пачынаўся, да, даўно, вы самі сказалі, што, ну, вот не сабраліся людзі. Ты Троіца не заўсёды збірае залы. І гэта для мяне вельмі дзіўна, таму што я заўжды лічыў Троіцу галоўным беларускім гуртом і здабыткам. Дзякуй. Мінулы год тэатр эстрады з цяжкасцю прадалі білеты. Філармонія мінулы год рабілі разам з камерата, каб сабраць зал. Я не ведаю, ёсць мои такія ўражанні пра тое, што беларуская музыка або беларускі фальклор менавіта для беларусаў як зачыненыя дзверы ў душы, у сэрцы. Шмат людзей слухае ірландцаў, шмат людзей слухае барабаны Афрыкі, шмат людзей і іншую італьянскую музыку слухаюць з задавальненнем, кожны дзень круцяць. Але як ты жывеш на гэтай зямлі, тут існуюць нейкія токі, нейкія вібрацыі, будзем казаць, ну не продкаў, але гэтай зямлі. Можа, ты іх не адчуваеш, можа, ты зачынены такі, або тут душа закрыта, ці сэрца. Ну і нават сярод студэнтаў і слухачоў я таксама бачу, што ну не ўсе цягнуцца да гэтага. Можа, штосьці адбываецца ў самого чалавека. Не ведаю. Ці не адбываецца. Ці не адбываецца, калі гэта так гучыць. Хтосьці мяне сустракае ўжо пасля канцэртаў, кажа, ведаеце, вось сёння па-іншаму. Я вас пачуў, не, будзем казаць, не з кружэлкі, не з тэлевізара, а я вас пачуў зараз, я разумею, мне нешта ў сэрцы тут скалыхнулася, а я ўспомніў, што ў нас у вёсцы ось так размаўлялі, як вы спявалі. І мне так падабаецца гэты голас ваш мужчынскі, успамінаю дзеда, які так казаў, як вы спяваеце. Штосьці, як мяжа нейкая існуе, я за тое, каб, ведаеце, і ў Расіі, і ў іншых краінах вельмі шмат праектаў, дзе бярэцца народная песня, сімфанічны аркестр, рок-гурт і гэтак далей. І ўсё это мяшаецца, робяцца вельмі прыгожыя апрацоўкі, нават гарлавікі хурту, балгарскі хор Ангеліта ёсць, і Сергей Старасцін з рускай народнай песняй. Усё это разам гучыць, усё это зроблена ў партытуры. І збіраюць залы. Можа, каб гэта ўсё аб'яднаць, таму што, ну, альбом, які мы рабілі і вельмі хацелі, каб збіраць стадіёны, ён называўся «Жар-жар». Яго можна паслухаць. Сябры, Іван Іванович, мушу вас перарваць, таму што да выпуску навінаў, перад якім мы мусім спыніць эфір, застаецца менш за хвіліны. Тут варта сказаць, што 4 красавіка ў Троіцы будзе наступны канцэрт. У філармоніі. У філармоніі, на які можна прыйсці і пабачыць усё гэта ўжывую, а не з кружэлак. 16 сакавіка праграма «Дароженька моя» у малой залі Белдзяржфілармоніі, і там будзе монаспектакль Івана Кірчука.
Михась Ільін, Павел Свердлоў і Іванович Кірчук працавалі для вас у студыі Еўрарадыё. Дзякуй, пачуемся.